Канец 90-х, пачатак 2000-х. У Беларусі хіп-хоп яшчэ не быў трэндам, а проста жыў у падвалах, на касетах і ў маленькіх клубах. Большасць рэпераў чытала на рускай, бо так было звычней і зразумелей для аўдыторыі. Але ў гэтым сырым андэграўндзе ўжо з'явіліся галасы, якія спрабавалі гаварыць па-беларуску. Гэта была эпоха першых эксперыментаў, рэгіянальных тусовак і трэкаў, які сёння здаюцца сапраўднымі рарытэтамі. Усё пачалося ў Менске з ТС-52. У 95-м годзе яны запісалі трэк «Наша сіла», адзін з самых ранніх рэп-трэкаў на беларускай мове. Энергічны, з вулічным духам. Адзін з удзельнікаў гурта Олег Літвінюк пазней стаў арганізатарам легендарнага фестываля «Хіп-хоп Нацыя», які сябраваў моладзь з усей краіны в клубе «Резервацыя». Зноў і зноў нам плююць у твар, але расплюшчываўшы ты ў сваім жыцці, гаспадар. Зноў і зноў нам плююць у твар, але расплюшчываўшы. Але сцэна не абмяжоўвалася сталіцай. З Гомеля прыйшла група The Kodla, заснавана в 99-м годзе ўдзельнікамі ДНК Rap Clan. У 2002-м яны выпусцілі міні-альбом Made in Беларуша. 9 трэкаў, пераважна жорсткіх і вулічных, але сярод іх вылучалася адна сапраўдная перліна – «Калыханка для каханай». І гэты трэк на беларускай мове гучыць зусім інакш. Цёплы, пяшчотны, амаль лірычны. Просто зразумеў я штосьці у квадраце тыдня ў акружнасці начы. Восень, у гадзіна 8, раніца халодная, ты мяне прысні. З Віцебска прыйшлі падвальныя рифмы, адна з самых старых груп Беларусі, заснована ў 98 годзе. Іх трэк «Віцебск 974», где 974 автомобільны код вобласці, стаў рэгіянальным гімнам. Група выпускала матэрыял, выступала і заставалася часткай падвальнага андэграунду. Віцебск гэта даў і моя душа, з самага дзяцінства толькі тут і жыла. Прыгожы горад і прыгожыя мясціны, як не паглядзіш, разбягаюцца вачыма. Мінаюць часы, мінаюць годы, але мой родны горад застаецца назаўсёды. Пачатак беларускага рэпа – гэта не пра мільёны пераглядаў і гламур. Гэта пра касеты, падвалы, рэгіянальныя тусоўкі і смелых хлопцаў, які проста хацелі чытаць пад біт. Часам нават па-беларуску. «Наша сіла», «Калыханка для каханай», «Віцебск 974» – гэта першыя ўспышкі, з якіх пачалася доўгая гісторыя. Сёння мы можам іх паслухаць і зразумець, беларускі рэп не пачаўся ўчора. Трожны твой дзень абчым, болей тысячы прычын, каб не даць мне адказ, вочы апусціць ад фраз. Што зрабіў, каб пакінуць нашым продкам свет, чым ахвяраваў за назву чалавек.